Прапануем вашей увазе чарговы номер відэачасопіса «Тутэйшы футбол». Мы покажем вам гульню такой, якая на ёсць у Беларусі. Напярэдадні завяршыліся ўсе матчы 12-го тура чэмпіянату краіны. Такім чынам дадзены старт другому колу. Скончыў яго паядынак паміж шматгадовымі лідарамі першынства. Менавіта з яго насуперак храналагічнай паслядоўнасці мы і пачнем наш агляд. Так, БТ прымаў «Шахцёр», каманду, якой саступіў у першым коле шмат у чым дзякуючы няўдалым дзеянням свайго галкіпера Германа Малінша, прымаў у якасці лепшай каманды па выніках першага кола, але каманды, якой доўга не дазволіць забыцца на тую непрыемную паразу ад гарнякоў. Галоўнае ж дасягненне «Шахцёра» за апошнія месяцы заваяванне Кубка Беларусі на прыгажуню Барыса-Арэне. Але ў чэмпіянаце ў «Шахцёры» справы ідуць не так добра. Да сустрэчы з БТ каманда Сергея Бароўскага двойчы саступіла, таксама згуляла ўнічыю з аўтсайдзерам лігі брэсцкім «Дынама», што таксама наўрад ці можна запісаць сабе ў актыў. Іншымі словамі, абедзве дружыны былі гранічна матываваныя, ім было што даказваць. А таму моманты ля адных і другіх варотаў узнікалі прыкладна ў тых жа прапорцыях, у якіх была зафіксавана гульнявая перавага. Добра навучаная і звыклая атакаваць каманда рабіла сваю справу, а «Шахцёр» час ад часу праводзіў прыгожыя знішчальныя атакі. Вось мы бачым, як прабіўшы ўсход Алексей Рыус быў блізкі да ўзяцця варотаў, аднак яго ўдар парыраваў Сергей Чэрнік. У папярэднім моманце недакладным быў Сергей Баланович. Футбалісты БТ імкнуліся выводзіць сваіх наканечнікаў на ударныя пазіцыі. У дадзеным выпадку Сергей Крывец абвастрыў сітуацыю перадачай на Віталія Радзівонава. Ізноў Радзівонаў апынуўся ў цэнтры ўвагі, але зараз варта адзначыць не столькі ўдар, колькі бліскучыя дзеянні ў выкананні Артура Катэнка. Нехта скажа, што Радзівонаў біў проста ў брамніка, але ён наносіў гэты магутны ўдар з недазваляльна блізкай адлегласці. Яшчэ адзін перспектыўны момант для варот «Шахцёра» узнік у канцы першага тайма. Радзівонаў на поступах да штрафной плошчы адпасаваў на Александра Валацько, а то яшчэ далей на Максіма Валацько. Апошні мяч выкарыстаў не самым лепшым чынам, і Катэнка ў скоку праводзіў мяч, які пакінуў межы поля. А вось якімі дзёркамі атрымаліся контрвыпады гарнякоў у другім тайме. Андрей Цэван цэліў у дальні кут, але Чэрнік гэты мяч пацягнуў. Спроба атакаваць пазіцыйна на 81-й хвіліне сустрэчы ледзь не прынесла «Шахцёру» поспех. Аднак Мікалай Януш не здолеў замкнуць прастрэл у выкананні партнёра, няхай Мікалай і дацягнуўся да мяча. 0-0 безгалевая нічыя, такім чынам абедзве дружыны не забіваюць другі матч запар. У вочных сустрэчах каманд перавагі застаецца за «Шахцёрам». Дарэчы, у пасляматчавым каментары настаўнік салігорцаў Сергей Бароўскі узгадаў дэталі пераможнага матча яго каманды над БТ, быццам затроліў Германа Малінша і выпісаў кампліменты ў адрас Чэрніка. Если нам, как все говорят, повезло с вратарем, то сейчас не повезло с Чэрником. Выручил. Многие, может, будут нас критиковать за слишком оборонительный футбол, но исходя из всех моментов, которые у нас сейчас в команде, это оптимальный был выбран вариант игры. Можно назвать этот матч игрой упущенных возможностей с вашей стороны? Ну, в общем-то, вы сами видели, моменты были 100%. Игра болельщикам, наверное, была не скучно, но, к сожалению, голов не было забито. Две домашние нулевые ничьи, наверное, не тот результат, на который вы рассчитывали? Конечно, не тот. Мы всегда стремимся к победе. А что не получалось всегда в этих матчах? Наверное, реализовывать моменты, те, которые предоставляются, не идет. Я думаю, если бы забили, было бы и легче, и увереннее тем же футболистам. Но, к сожалению, не получилось. А днём раней мінская «Дынама» прымала Днепр. Знаходзячыся ў ролі даганяючага лідара чэмпіяната каманды, памыліцца ў матчах з нерэйтынгавымі супернікамі падапечнаму Владзіміра Жураўля ніяк нельга. Зрэшты, усю сур'ёзнасць сваіх намераў белаблакітныя прадэманстравалі ў самым пачатку. Ціск на абарону Дняпра рабіўся больш моцным з кожнай хвіліны, таму магіляўчане памыляліся паблізу штрафной. А гэта тое, што і было патрэбна дынамаўцам, бо сярод іх ёсць людзі, якія здольныя рэалізаваць стандартнае становішча. У першую чаргу гаворка пра капітана Ігора Стасевіча, аднак на гэты раз магчымасць прабіць па варотах даверылі Артёму Быкаву. Цяжка сказаць, ці ліквідаваў бы пагрозу Барыс Панкратаў, калі б не было ў дадзеным выпадку рыкашэта, ці наадварот. Шчыльны удар маладога паўабаронцы «Дынама» дасягнуў мэты, гэта яго другі мяч у бягучым чэмпіянаце. «Дынама» працягвала насядаць, на вастрыні атакі зноў зіхацеў Ненат Адамавіч, аўтар дубля ў вароты Дняпра. Аднак другі мяч у гэтым паядынку застаўся за Чыгозі ў дожы. Балгарин здорова адгукнуўся на навес у выкананні капітана пасля таго, як мяч апынуўся ў сетцы, выканаў нешта больш захапляльнае, чым некалькі секунд раней. Падводзячы вынікі першага тайма, варта адзначыць два эпізоды, у якіх дняпроўцы літаральна прабачылі фаварыта сустрэчы. Ударам Дмітрия Цярэшынкі і Александра Гаўрушка не хапала трываласці.
Другі тайм порадував тих, хто прийшов на столичний стадіон «Трактор» яшчэ адним узяццям воротаў. Ігор Стасевич стрэліў метраў з 30 на шляху да цэлі, мяч апусціўся на газон, чым ускладніў жыццё Барысу Панкратаву. 3-0 гол Стасевича падвёў рысу ў гэтай сустрэчы. Слова трэнерам. Проиграли «Динамо» во многих компонентах игры. Психологически, много силовой борьбы проиграли. В принципе, что отразилось на результате. Я бы не сказал, что матч был простой и легкий. Днепр заставил себя уважать. Ни в одном чемпионате он уже доказывал. Те, кто относится к нему с пренебрежением, он наказывает. 3-0, да, во втором тайме ушли, наверное, все-таки в доигрывание. Через 3 дня у нас уже следующая игра в Гродно. Да іншых вынікаў 12-га тура брэсцкае «Дынама» і «Мінск» прадэманстравалі неверагодную выніковасць у першых 50 хвілінах матча. Першы гол здарыўся на 3-й хвіліне. Сергей Кондратьев лёгка прорваўся па левым флангу, а пасля выдаў пас на партнёра Вадзіма Курловіча. Ён знаходзіўся ў цэнтры штрафной плошчы, таму 1-0. Сербскі абаронца Мінска Мілош Эрніш праз 33 хвіліны зраўняў лік, яго суайчыннік Марка Мірыш неверагодным па прыгажосці ударам павялічыў перавагу гараджан. На 48-й хвіліне паядынку лік зноў стаў роўны. Берасцейцы правялі знішчальную контратаку, завяршылі якую дзеянне Владзіміра Шчэрбы. Ну а вырашыў заход паядынку пенальці, які быў прызначаны ў бок Брэста. Нёман здабыў перамогу над Слуцкам, якому ў стартавым туры чэмпіяната саступіў з мінімальным лікам. Забіваў Ягор Зубовіч, нападаючы ўмела прыстасаваўся пад навес партнёра, што ўйшоў пры розыгрышы стандартнага становішча, і Павел Савіцкі з пенальці. Белшына прайграла 3-й дамашні матч запар, у гэты раз стрэчкі з Бабруйска звезлі падапечны Владзіміра Гольмака. Адзначым прыгожы гол Дмітрыя Камароўскага, рашучасць Завена Бадаяна, які другім ударам трапіў у цэль, а таксама гол у вароты былых аднаклубнікаў у выкананні Александра Лумоны. Ну і нарэшце «Нафтан», самая неўступовая каманда лігі, безумоўна сюрпрыз чэмпіянату, атрымаў 6-ю перамогу ў цяперашнім розыгрышы. Прычым зрабіў гэта ў звыклым для сябе стылі з мінімальным лікам. Гол, конечно, быў забіты на зыходзе матча. На 88-й хвіліне сустрэчы 4-м мячом у сезоне адзначыўся Вадзім Демідовіч. А на сваім экране вы яшчэ раз бачыце вынікі 12-га тура, а таксама размяшчэнне каманд у турнірнай табліцы чэмпіянату. У матчы з Шахцёрам БТ зноў прыйшлося ўзломваць абарону суперніка, таму што да гульні на роўных ён апынуўся нездольны. Можна сказаць, што такая тактыка ў паядынках супраць барысаўчан з'яўляецца тэндэнцыяй чэмпіянату. Пра гэта таксама аб стартавых няўдачах і творчых рашэннях Александра Рымаковича ў інтэрв'ю тутэйшаму футболу распавяў адзін з лідараў БТ Сергей Крывец. Было тяжеловато начинать сезон с 2 поражений, плюс вылет с кубка. Это то, что финал на нашем стадионе. Уже так получилось, что проиграли, и, естественно, это как бы отразилось на команде. Где-то, наверное, психологически, наверное, тяжело было вот это вот переломать, плюс неудача в Солигорске. Ну, наверное, в Солигорске, скорее, случилась какая-то, мне кажется, случайность, можно так сказать. Нет, я не говорю, что виноват, там, например, Герман, либо еще кто-то. Ошибки бывают у всех, просто если ошибается вратарь, то, как правило, это оборачивается неприятностями. Также ошибаются, например, и нападающие, но, наверное, это не так бросается в глаза. Если мы проиграли, проигрывает вся команда. Не может проиграть я, либо проиграть Герман. То есть виновата вся команда, и искать надо в команде. Все-таки футбол – это командный вид спорта. Мне тяжело, например, когда я ошибаюсь и где-то невыразительно играю, мне очень сложно. Также думаю Герман, если он ошибся, наверное, человек переживал. Каждый из ребят, в принципе, старался его поддержать. Вроде сейчас все налаживается, все нормально, работает. И я думаю, надеюсь на это, что если понадобится его помощь в команде, он еще себя покажет. Победа над Минском,
1-0. Была очень такая сложная для нас. Где-то, наверное, мы ее даже больше вымучили, наверное. Гол забил Егор Филипенко. Тут после этой игры, наверное, такой наступил переломный момент, когда мы не показывали где-то хорошую игру, но сумели выиграть. Психологически, может, где-то сбросили этот груз. Постепенно стали приходить та уверенность, которая была. Ну и плюс, надо сказать все-таки, что уже вошли в сезон, поля стали добротного качества. А для команды БТ это немаловажный фактор. Гончаренко ушел, Макович пришел, вроде ничего не изменилось, но все равно каждый человек разный, также и тренер каждый разный, и где-то, наверное, Александр Владимирович добавил изюминку, мне кажется, впереди, благодаря которой мы забивали голы, атаковали. Ушел Александр Глеб, надо перестраивать игру, образно говоря, естественно, у нас нету Глеба, надо брать чем-то другим, ну и приходится что-то выдумывать другое, за счет чего? Ну, за счет других игроков. Не столько стали уделять внимание контролю мяча, сколько тому, что проводить более такие разящие атаки. Если где-то в прошлом году, может быть, крен в сторону контроля где-то игры, то в этом году более такой, можно сказать, наверное, открытый футбол, более атакующий. Почти все команды играют против нас дома, закрываются, играют в оборонительный футбол. Мне кажется, раньше такого не было. Тогда была более такая равная игра, по крайней мере. Не так закрывались в обороне команды. Я это связываю с тем, что, наверное, вырос уровень БТ. Команды как бы изначально выходят с нами на такую тактику, изначально боятся, как бы просто закрываются, ждут шанса в контратаке. А как правило, за игру всегда возникают какие-то моменты. Очень сложно играть, когда команда обороняется 9-10 на своей половине поля, и причем если еще эта команда умеет правильно обороняться, умеет правильно закрывать зоны, играет плотно, не дает пространства. Тут еще такая деталь, которую надо отметить, что игра идет во многом до гола. Если мы забиваем гол, нам намного становится легче. Если мы забили, к примеру, быстрый гол, команда начинает раскрываться, у нас появляются зоны. Как правило, мы доводим игры до победы. Вот. И если же мы не забиваем быстрый гол, и в дальнейшем у нас не получается, то игры складываются очень сложно. И чем дальше идет время, тем у команды соперника появляется какая-то уверенность дополнительная. Игра с «Динамо» такая получилась неоднозначная. Все первый тайм, я бы, наверное, сказал, что где-то, может быть, даже с небольшим преимуществом он со стороны «Динамо». По моментам, наверное, они более опасны были в контратаках. То во втором тайме, я считаю, было полностью наше преимущество. Исходя из второго тайма, осталось разочарование, что не дожали, не сумели забить. Скажу, наверное, что мы потеряли 2 очка в этой игре. Слежу, естественно, за «Динамо» и за в прошлом году за «Шахтером». Не настолько глубоко, чтобы там проводить какие-то параллели. «Динамо» в этом году превосходит себя именно, если брать прошлые года, где постоянно в мае уже меняли тренера. Чувствуется, мне кажется, рука тренера. Сама игра, видно, что имеет какой-то рисунок, имеет какой-то стиль. Просто так «Динамо» как бы не теряет очки. А сравнивать с «Шахтером», не буду, наверное. Как правило, журналисты всегда оценивают, естественно, нападающего по голам. Если Виталик не забил, то значит он сыграл неудачно. Мне это не кажется неправильно. Виталик приносит пользу команде, и если Виталик не забил, это не значит, что он сыграл плохо. Впереди еще много игр, и Виталик еще скажет свое слово и забьет, и даже журналисты будут говорить по-другому, мне кажется. Если так ставить оценку, давайте так как бы поставим оценку по пятибалльной системе, я бы, наверное, поставил 4. Одна из целей на сезон – это кубок, мы его не выполнили. И это как бы наш минус. Минус-балл, я бы так сказал. То, что идем на первом месте, естественно, это плюс. Мы в правильном направлении движемся. У нас еще есть куда расти, мне кажется. Вот это главное. Это немаловажный фактор в пределе, мне кажется, Еврокубка. Мы теперь знаем, что если пойдем, будем играть уже на Борисовском стадионе, и это, мне кажется, как бы дополнительная мотивация для футболистов. И жалко, что вы такой стадион и простаивал. Когда смотришь Лигу чемпионов, хочется тоже, чтобы этот стадион был, может быть, не только обязательно Лига чемпионов, может быть, и Лига Европы. В принципе, вообще осень футбольная, чтобы она была на нашем Борисовском стадионе. Для всех игроков это, я бы сказал, такой праздник. Каждую неделю выходить на такую арену. Я думаю, не только для игроков, для болельщиков тоже, для журналистов. Для всех, кто любит футбол, мне кажется, это здорово, что появился такой стадион. С другой стороны, команда, которая приезжает теперь в Борисов, у них теперь, если не двойная, тройная уже какая-то мотивация себя проявить, себя показать на этом стадионе. Я думаю, от этого растет только, мне кажется, уровень футбола в Беларуси. Именно за счет новых таких
замечательных сооружений, тем больше будет интерес у болельщиков к белорусскому футболу. Беларускі футбол, які ён ёсць. Батый зноў не прайграў, але зноў дазволіў мінскаму «Дынама» наблізіцца да сябе. Цяпер каманда раздзяляе 1 ачко, а «Нафтан» абжываецца на 3-м радку турнірнай табліцы. Зразумела, што ў бліжэйшы час у трансляцыях з бразільскіх палёў вы зможаце ўбачыць футбол са знакам якасці. Аднак па традыцыі хочацца заклікаць вас заставацца з намі, бо беларускае першынства не можа спыніць не толькі чэмпіянат свету па хакеі, але чэмпіянат свету па футболе. Глядзіце выпускі відэачасопіса тутэйшага футбола і вы будзеце ў курсе ўсяго, што тычыцца гульні нумар 1 у Беларусі.